Юрась Цвірка, «Балада аб салдаце». Ён падыходзіў да зямлянкі спакойна, нібы гаспадар, і дзеці выгукнулі: «Мамка, да нас паштар, да нас паштар!» Кідай, кідай, Уляна Варва, прыслаў пісьмо і твой танкіст. Танцуй на шчасце барыню, і паказаў ён сіні ліст. Нашто глуміцца над сабою, паспрабавала атабраць, а ён, паштар, з адной рукою пісьмом тым тыкнуў: не дастаць. Ты кінь, Хвядос, якія танцы, якая барыня цяпер? Міхась на фронце, я ў зямлянцы, як той лясны галодны звер. Вайною танцы недарэчы, а ўсё ж прыйшлася раз, другі, нібыта вывела ад печы выратавальныя кругі. А ў печы постныя аладкі гарэлі, паленым нясло, і дзеці пляскалі ў ладкі, і маці весела было. І не баялася, што ногі застрэміць, боль ёй ні па чым, хоць тротуарная падлога рыпела: «Спакайней скачы». Нібыта на бяду якую сваё каханне часта сню. Упершыню, Хвядос, танцую, за ўсю вайну упершыню. Хвядос прыжмурыў вока, глянуў на радасць блізкай беднаты і захадзіў вакол Уляны, як у юнацкія гады. Ды скамянуўся, не да скокаў і не да жартаў, сам жа знаў, хаця вайна грыміць далёка, але ж не скончана вайна. Аддаў пісьмо ён франтавое, паправіў аднарука плашч, з зямлянкі вывеў за сабою Улянін крык, дзіцячы плач. Ідуць гады сваёй дарогай, ды не выходзяць з галавы паштар, зямлянка, рып падлогі і слёзны танец удавы.